Хлопчык, які не ведаў страху. Жыў-быў бедны селянін. Было ў яго 8 галодных дзяцей і толькі адна карова. Зразумела, што ягоныя дзеці жылі проста і не бачылі раскошы. Вельмі пашанцавала ім бедным, таму што Красачка была найлепшай каровай ва ўсёй акрузе. Яна давала столькі ж малака, колькі самая лепшая панская карова. А ў хаце, дзе так шмат дзяцей, гэта было сапраўднае шчасце. Красачка была вялікая і прыгожая і яшчэ кемлівая, бо разумела ўсё, пра што размаўлялі дзеці. А балбаталі яны без упынку пры любым надвор'і. Як хораша і клапатліва дзеці даглядалі сваю дарагую кароўку. Красачка як сыр у масле плавала, нягледзячы на тое, што была толькі каровай простага селяніна. Летам яе пасвілі на вялікім лузе, і ніколі не здарылася так, каб яна сама не вярнулася дадому, калі сядала сонца. Такая яна была разумная. Але аднойчы здарылася нечаканае. Красачка не прыйшла, як звычайна, дадому увечары. Бацька блукаў амаль усю ноч у пошуках, але вярнуўся дадому стомлены і без каровы. Раніцай ён, яго жонка і старэйшыя дзеці пайшлі зноў шукаць на луг. Яны абышлі яго ад краю да краю, але не знайшлі каровы. І вось нарэшце заўважылі сляды Красачкі на мяккай зямлі. А побач з яе слядамі былі іншыя, вялізныя ды нязграбныя. Гэта было жахліва, бо селянін адразу зразумеў, чые гэта сляды. Гэта былі сляды вялікага троля з Хультава лесу. Ужо не было ніякіх сумневаў, куды трапіла кароўка. Вялікі троль скраў яе і адвёў у сваю пячору ў шыракаменных гарах. Нават ён добра ведаў, што Красачка найлепшая карова ў наваколлі. Зразумела, гэтая навіна стала прычынай вялікай роспачы ў сям'і селяніна. Дзеці плакалі, а бацькі не маглі знайсці слоў суцяшэння. У хаце запанавала гора. Вярнуць карову здавалася немагчымым, бо яшчэ ніхто не адважыўся увайсці ў страшныя пячоры, дзе жылі тролі. У глыбіні гэтага змрочанага і страшэннага лесу жыло шмат іншых, не менш небяспечных істот. Адна з іх — лясная панна, ці зеленавалосая ведзьма Хультава лесу, як яе звалі людзі. Другая істота — гэта сабака, люты ахоўнік лесу, а трэцяя — мядзведзь, касматы ўладар Хультава лесу. Але сярод дзяцей селяніна быў адзін маленькі хлопчык з ружовымі шчочкамі, якога звалі Ніса. Іншага такога немагчыма было знайсці нават у 7 суседскіх вёсках. І дзіўнае было ў ім тое, што ён ніколі не адчуваў страху перад чым-небудзь у свеце. Так сталася таму, што ён быў вельмі добры і ласкавы да ўсіх жывых істот. І нават самыя страшныя звяры не адважваліся зрабіць яму аніякай шкоды. Таму хлопчык не баяўся ні ваўкоў, ні мядзведзяў, ні ведзьмаў, ні троляў у гэтым небяспечным лесе. Калі Ніса даведаўся, куды трапіла Красачка, ён вырашыў неадкладна ісці ў Хультаў лес. Бацька і маці ведалі, што Нісы няма чаго баяцца. Ягоная чуласць і дабрыня былі яго сілай. Ён узяў кіёк, паклаў у кішэню некалькі скібаў хлеба з маслам і выправіўся ў дарогу. Вось і лес. Было не так ужо і лёгка прабірацца праз лагчыны, каменныя завалы, бураломы, рэчкі ды балоты. Але Ніса быў маленькі, худзенькі ды такі гнуткі, як яшчарка, таму спрытна прабіўся праз хмызё і гушчар. Раптам ён заўважыў ведзьму, якая сядзела на скале і заплятала сваё зялёнае кудлатае валоссе. Гэта была гаспадыня лесу, самая шпаркая ведзьма, чые доўгія валасы краналіся зямлі.
Што табе трэба ў маім лесе? Крыкнула яна, калі Ніса наблізіўся. Добрый дзень, пані! Я шукаю нашу карову, якую скралі тролі! Адказаў Ніса і хацеў быў ісці далей. Стой! Пачакай! Ведьма саскочыла са скалы, каб схапіць хлопца за каўнер, але якраз у гэты момант яе доўгія валасы заблыталіся за галінай вялікай елкі, што расла побач. Ведьма засталася вісець на дрэве, ейныя ногі ледзь даставалі да зямлі, так недарэчна яна трапіла ў пастку. Ведьма пачала біцца і крычаць на ўсё горла. Іншы б чалавек, магчыма, рассмяяўся, палічыўшы, што гэта справядлівае пакаранне, але ж у Нісы быў іншы нораў. Як шкада вас, дарагая цётачка! Сказаў ён ласкава. Паспрабую вам дапамагчы. І ён узлез на елку. Доўга круціў і разблытваў ведьміны касматыя валасы і нарэшце вызваліў яе з пасткі. Ты дзіўны хлопец. Ты дапамагаеш ворагу? Здзівілася лясная гаспадыня. Спачатку я думала даць табе кухталёў, але цяпер я хачу табе дапамагчы. Ой, гэта так хораша, мілая цётачка! Адказаў Ніса. Ты не зможаш выжыць тут сярод усіх гэтых небяспечных звяроў, калі не будзеш разумець іх мову. Працягнула ведьма. Вось табе кавалачак чарадзейнага мёду троляў. Пакладі яго ў вуха і будзеш разумець, што яны кажуць. Хлопец узяў мёд, паклаў яго ў вуха, падзякваў чараўніцы і пайшоў далей. Праз нейкі час ён сустрэў вялізнага сабаку, які кульгаў на 3 лапах і страшна хрыпеў. Бедны сабачка! Сказаў Ніса так сардэчна. Ты, напэўна, пашкодзіў лапку. Ці магу я дапамагчы табе? Сабака, які ўжо думаў кінуцца на хлопца, быў вельмі ўражаны шчырасцю Ніса. Ён адразу сеў на заднія лапы, як сапраўдны свойскі пёс. Ты зусім не падобны да іншых людзей, сказаў ён. Магчыма, адказаў хлопец. Пакажы-ка сваю лапу, дзядзечка. Сабака выцягнуў сваю пярэднюю лапу, і Ніса ўбачыў, што вялікая іголка глыбока засела ў ёй. Хлопчык выцягнуў іголку, наклаў вільготны мох на рану, прывязаўшы яго доўгімі сцяблінкамі. О, як прыемна! Сказаў шчаслівы сабака, устаўшы на ўсе 4 лапы. Я мог бы адкусіць табе вушы, але зараз, канечне, не буду гэтага рабіць. І куды ты ідзеш? Я іду ў пячору да троляў шукаць нашу карову, адказаў Ніса. Заскуголіў сабака. Ой, гэта цяжкая справа. З гэтымі тролямі не да жартаў. Але раз ты так добра вылечыў маю лапу, я пайду з табой і пакажу шлях. Магчыма, і я дапамагу табе. Сабака пабег наперадзе, а хлопец пайшоў следам. І ішлі яны далёка-далёка ў лес. Праз некалькі гадзін яны заўважылі мядзведзя, які прабіраўся па балоце ў пошуках журавінаў. Трэба яго абысці, сказаў сабака. Мядзведзь не шкадуе ні людзей, ні жывёлаў. О, я бачу, што ён вялікі і касматы, але мне здаецца, ён вельмі мілы, сказаў хлопец, не спыняючыся. Тут мядзведзь заўважыў яго, устаў на заднія лапы і пайшоў на Ніса з жахлівым рыкам. Які ў цябе страшэнны голас, сказаў хлопчык і працягнуў сваю маленькую ручку, каб павітацца. Ты мог бы стаць салістам у хоры. Зароў мядзведзь і наблізіўся.
Так, сапраўды, у цябе моцны голас, дадаў хлопец. Але ўсё ж такі ты вельмі добры, калі хочаш прывітаць мяне абдымкамі. А мядзведзь сабраўся ўжо праглынуць хлопчыка цалкам, як раптам з лесу выбегла зеленавалосая лясная ведзьма. Яна ішла за Нісы здалёк, каб паглядзець, што з ім здарыцца ў тролевай пячоры. Не смей чапаць гэтага хлопчыка! Закрычала яна. Ён не падобны да іншых людзей. Гэта не твоя справа! Зароў мядзведзь, разявіўшы пашчу яшчэ шырэй. Тады лясная гаспадыня схапіла кавалак яловага пня і шпурнула яго проста ў шырокую разяўленую мядзведзеву пашчу. Кавалак захрас паміж сківіцамі так, што мядзведзь ужо не мог ні раўці, ні кусацца. Ой, сказаў хлопчык. Нядобра так рабіць са старым дзядулем, які проста хацеў павітацца са мной абедзвюма лапамі. Пачакайце крыху, паглядзім, ці не змагу я дапамагчы старому. Ян хутка адшукаў прыдатную сасновую палку і пачаў корпацца ёй у пашчы мядзведзя, пакуль той сядзеў і стагнаў. Ніса і круціў, і падчапляў, і варушыў, і ўрэшце рэшт здолеў выцягнуць той кавалак пня. Спраўна зроблена! Задаволена прамармытаў мядзведзь. Бачу, ты хлопец, адважны. Я ўжо думаў праглынуць цябе за адзін прысест, але цяпер можаш не баяцца пана мядзведзя, пакуль жывеш. Што ты тут робіш у лесе? Я шукаю нашу карову, яе выкралі тролі, адказаў Ніса. Дык ты, я бачу, смелы, калі адважыўся на такія прыгоды. Здзівіўся мядзведзь. Калі здолееш справіцца з тролямі, дык ты мацнейшы, чым здаешся. Мне нават хочацца пайсці з табой і паглядзець. Ці не змагу я чым дапамагчы. І вось яны усе разам выправіліся далей. Сабака клыпаў наперадзе, хлопчык бег следам, у канцы шэсця павольна крочыў мядзведзь, а зеленавалосая лясная гаспадыня цішком кралася збоку. Калі яны дабраліся да пячоры троляў, ужо пачынала шарэць. Уваход быў завалены вялікімі камянямі, але між імі заставалася невялікая шчыліна, настолькі вузкая, што праз яе мог праціснуцца толькі паляўнічы сабака. Тут зможаш пралезці, сказаў мядзведзь Ніса. А калі троль захоча пакрыўдзіць цябе, проста крыкні. Мядзведзік, хадзі сюды! Ім будзе сапраўдная бойка, абяцаю. Мяркую, што гэта не спатрэбіцца, адказаў хлопчык. Але ўсё роўна дзякуй табе за добрую прапанову. І вось Ніса, праціснуўшыся праз вузкую адтуліны, трапіў у пячору, вялікую як хлеў. Троль-чараўнік сядзеў каля печы і грыз вялізную костку. Ён быў вельмі страшны з выгляду, з даўжэзным буйным носам, рукамі, парослымі рудой поўсцю і зялёна-жоўтымі вачыма, акурат як у ката. І глядзі ты, у куце стаяла красачка і жавала калючы чартапалох, які троль назбіраў для яе ў лесе. Ну і хто ж гэта такі маленькі нягоднік? Зароў чараўнік, схапіў Ніса за пояс адной лапай, падняў і паставіў на стол. Чаго табе тут трэба? Калі ласка, добры чараўнік, сказаў Ніса ветліва. Я проста хацеў знайсці нашу карову, якая заблукала і зайшла ў гэтую пячору. Ну, канечне, так усё і было, прабурчэў троль. Ведаеш, пайшоў прэч, маленькі гном. Мне і маёй старой патрэбна малако.
Але пачакай, цябе ж можна выдатна засмажыць на вячэру. Як толькі зонька прыйдзе, яна адразу паставіць патэльню ў печ. Ах, ты ж толькі так жартуеш, сказаў Ніса. Хіба ты так дрэнна паступіш з маленькім хлопчыкам, які не зрабіў нічога благога? Што ты нясеш? Рыкнуў троль. Канечне, мы цябе засмажым. Ты не боишься? Не баюся я цябе, смела сказаў Ніса. Ты зусім не такі страшны, як хочаш здавацца. Я гэта добра разумею. Ну не, такога хлопчыка я яшчэ не бачыў. Здзівіўся троль. Матка, матка, бяжы сюды, распальвай агонь у печы. Троліха стралою рынулася ў пячору і пачала высякаць крэсевам агонь. Так, цётачка, твайму старому не зашкодзіць пагрэцца, сказаў Ніс радасна. Але зараз, магчыма, настаў час нам з красачкай пайсці дадому. І тут троль схапіў яго адной рукой з-за танюткі стан, каб кінуць на патэльню. Трэба адзначыць, што большасць лясных істот можна перамагчы ласкай, дабрынёй і шчодрасцю, але супраць троляў дапамагае адно грубая сіла. Гэта зразумеў і Ніса, таму ён закрычаў: «Мядзведзік, хадзі сюды! Мядзведзік, хадзі сюды!» О, гэта трэба было бачыць. Мядзведь сваімі вялікімі лапамі штурляў камяні ўлева і ўправа так, што іскры разляталіся ў паветры. Потым ён уваліўся ў пячору, а за ім лясная ведзьма і сабака. Мядзведь схапіў троля за шыю і кінуў яго на падлогу. Сабака так таргануў троліху за скураны кажух, што яна ўляцела ў вядро з вадой каля печы. Ах, вы б толькі чулі гэты аглушальны гук. Слуп вады ўзняўся ажно да столі. У той жа час лясная ведзьма падбегла і адчапіла вяроўку, якая ўтрымлівала красачку. Ніса не марудзіў, залез на шыю красачцы і ўзяў яе за доўгія рогі. «Дзякуй вам за дапамогу!» – крыкнуў ён. «Але не будьце занадта строгімі да бедных чараўнікоў!» Потым ён загадаў красачцы: «Пайшла, моя маленькая кароўка, давай, даражэнькая!» Падняўшы хвост з хлопчыкам на шыі, красачка рванула да хаты. Ніса махаў капелюшом і гарлапаніў: «Ура! Ура!» Гэта быў сапраўдны галоп праз хмызё і каменне. Калі сонца амаль села, абое шчасліва дабраліся да хаты. Няма патрэбы казаць, якая гэта была вялікая радасць. А вось троляў так перапалохаў маленькі Ніса і ягоныя сябры-памочнікі з хультава лесу, што тыя ніколі больш не асмеліліся высунуць насы са сваёй пячоры.